Тэхніка сямейных рад – гэта штомесячны рытуал, калі вы з вашым партнёрам і дарослым дзіцём збіраецеся разам, каб абмеркаваць агульныя справы. Мэта гэтай тэхнікі – стварыць бяспечную прастору для дыялогу, знізіць канфліктнасць і перавесці праблемы з эмацыйнага ўзроўню на ўзровень канкрэтнай задачы, якую трэба вырашыць. Першая частка сямейнай рады – гэта падрыхтоўка. Вы тлумачыце мэту сустрэчы, узгадняеце час, потым кожны прапануе тэмы, бытавыя пытанні, цяжкасці ў адносінах, патрэбы і жаданні, сямейныя правілы альбо змены. Другая частка структуры – гэта абмеркаванне. У абмеркаванні кожны па чарзе выказваецца, робячы акцэнт на пачуццях і патрэбах. Напрыклад, «Мне важна» і «Я адчуваю», «Я стамілася». Вельмі важна падчас абмеркавання гаварыць пра сябе, а не пра тое, які другі. Трэцяя частка – рашэнне. Вы разам шукаеце рашэнні, канкрэтныя, рэальныя крокі, з якімі ўсе згодныя. Напрыклад, ты цалкам адказваеш за тое, а я бяру на сябе гэта. Важна пазбягаць размытых просьбаў кшталту «дапамагай больш» і замяняць іх на выразныя зоны адказнасці. Наступная частка – фіксацыя. Вы фіксуеце, што рабіць і што будзе, калі дамоўленасць не выконваецца. Не як пакаранне, а як частка ясных правілаў. І скончваецца рада рэфлексіяй. На завяршэнне вы абмяркоўваеце, што было карысна, што цяжка, што вы хочаце паспрабаваць на наступнай радзе. Так, крок за крокам, сямейная рада дапаможа вам рэгулярна слухаць адзін аднаго, аднаўляць дамоўленасці і захоўваць пачуццё каманды, нават у складаных перыядах. Трэці элемент – межы.